Все-таки мы единственная, скажу, страна, где на государственном уровне мы сохранили здравоохранение. Бясплатная медыцына – гэта адзін з кітоў, на якім пабудаваны міф пра Беларусь як пра сацыяльную дзяржаву. А яго аўтар, Александр Лукашенко, пастаянна цягаецца па радзільнях і бальніцах, не прапускае адкрыццё ніводнай новай паліклінікі, а таксама раз-пораз распякае профільных чыноўнікаў за абыякавасць і бардак. Але за 35 гадоў беларускай незалежнасці міністрамі аховы здароўя былі вельмі розныя людзі. І зараз мы раскажам, каго выгналі за карупцыйны скандал, перад кім выбачаўся Лукашенко, а таксама хто выбраў для яго асабістую доктарку і будучую маці ягонага сына Ірыну Абельскую. Пасля таго, як Беларусь атрымала незалежнасць, большасць крэслаў ва ўрадзе аўтаматычна захаваліся за савецкімі міністрамі. Адпаведна, кіраваць міністэрствам аховы здароўя працягнуў Васіль Казакоў. У 80-х ён быў галоўным доктарам Магілёўскай вобласці. Пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС Казакоў, не чакаючы каманд з Масквы, асабіста арганізаваў йодапрафілактыку, забараніў ужываць малако з пацярпелых рэгіёнаў і піць калодзежную ваду. Таксама медык загадаў перавесці цяжарных жанчын і дзяцей у больш бяспечныя раёны. За самастойна прынятыя рашэнні Васіля Казакова выключылі з камуністычнай партыі і ледзь не аддалі пад суд. Але вучоныя радыёлагі прыйшлі да высновы, што магілёўскі медык усё зрабіў слушна. Услед за вяртаннем партыйнага білета Казакова перавялі ў Мінск. І так ён стаў неўзабаве першым міністрам аховы здароўя незалежнай Беларусі. На думку чыноўніка, на момант развалу Савецкага Саюзу беларуская сістэма аховы здароўя была адной з найлепшых у вялікай краіне, і перад міністрам Казаковым паўстала задача захаваць галіну ва ўмовах эканамічнага крызісу і масавага адтоку кваліфікаваных спецыялістаў за мяжу. Грошай не было, таму лекі і медабсталявання даводзілася мяняць на каліны, угнаенні і танкі. І нават у такіх умовах у абласных гарадах былі адкрытыя дыягнастычныя цэнтры, а пад Мінскам запрацаваў інстытут радыяцыйнай медыцыны і быў закладзены дзіцячы анкалагічны цэнтр. Васіль Казакоў актыўна развіваў міжнароднае супрацоўніцтва, а таксама пры ім быў распрацаваны закон аб ахове здароўя, які вызначыў сацыяльны кірунак дзяржаўнай палітыкі ў гэтай сферы. Пасля таго, як Лукашенко прыйшоў да ўлады, міністр Казакоў сышоў у адстаўку. Да 2002 года ён працаваў галоўным доктарам санаторыя «Світанак» у Мікашевічах. Затым жыў жыццём звычайнага пенсіянера. Першага міністра аховы здароўя Беларусі не стала ў 2018-м. Васілю Казакову было 83 гады. Доктар-гінеколог Інеса Драбышэўская была дэпутаткай Верхоўнага Савета, калі той прыняў дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі. У некаторых крыніцах нават можна знайсці звесткі, што яна разам з касманаўтам Уладзімірам Кавалёнкам уносіла бел-чырвона-белы сцяг у авальную залу Дома ўрада. У крэсла міністра Драбышэўская перасела з пасады кіраўніка Гомельскага абласнога анкалагічнага дыспансэра. Падчас працы яна змагла прычыніцца да адной вельмі важнай падзеі ў гісторыі незалежнай Беларусі. Пасля абрання першага прэзідэнта Беларусі у адміністрацыі Лукашэнкі вырашылі падабраць яму асабістага доктара. Вядома, гэта павінна была быць маладая жанчына, прыемнай знешнасці, незамужняя ці разведзеная. У выніку на стол да міністаркі аховы здароўя паклалі папку з кандыдатурамі, з якіх Драбышэўская і абрала эндакрынолага 9-й мінскай бальніцы Ірыну Абельскую. Сімпатычную шатэнку адразу перавялі на працу ў лечкамісію, а найбольшую вядомасць яна ў выніку атрымала як маці пазашлюбнага сына Александра Лукашэнкі. Пасля рэферэндуму 1996 года Інеса Драбышэўская вярнулася на працу ў парламент, дзе стала старшынёй камісіі Савета Рэспублікі па сацыяльных пытаннях. І пасля сканчэння паўнамоцтваў экс-міністарка амаль знікла з радараў. Перыядычна Драбышэўская мелькала ў прэсе, часам з нечакана смелымі заявамі. Напрыклад, у 2014 годзе яна прызнавала, што сістэма аховы здароўя ў Беларусі знаходзіцца ў заняпадзе, а рэформы праваліліся.
Бліжэй до конца 90-х стало відавочна, што беларускай медыцыне патрэбныя рэформы. Да гэтага падштурхоўваў недахоп дактароў, выкліканы ў першую чаргу мізэрнымі заробкамі. А ў паліклініках звыш за траціну участковых складалі пенсіянеры. Пераемнікам Інэсы Драбышэўскай і новым міністрам тады быў прызначаны Ігор Зелянкевіч. Выпраўленне сітуацыі ён бачыў у наступным. Па-першае, сталі больш увагі надаваць прафілактыцы хвароб. Па-другое, міністр лабіраваў з'яўленне дактароў агульнай практыкі замест звычайных участковых. Падобныя спецыялісты мусілі эканоміць чалавечыя рэсурсы, а таксама дзяржаўныя грошы за кошт больш шырокіх навыкаў. Ну і ўрэшце рэшт міністр Зелянкевіч выступаў за павелічэнне платных медыцынскіх паслуг. У сукупнасці яго рэформы мусілі наблізіць Беларусь да заходніх стандартаў і палепшыць жыццё дактароў, але адмаўленне савецкіх практык і адыход ад прапагандысцкай сацыяльнай скіраванасці негатыўна адбіліся на настроях электарату Лукашэнкі. Таму пасля выбараў 2001 года Зелянкевіча проста адправілі ў адстаўку. Неўзабаве пасля гэтага папаўзлі чуткі, што экс-міністра арыштавалі пасля праверкі дзяржкантроля, якая выявіла шматлікія злоўжыванні і карупцыю ў сферы аховы здароўя. Але гэта інфармацыя не спраўдзілася. Уладзіслаў Астапенка, дырэктар навукова-даследчага інстытута радыяцыйнай медыцыны, прабыў міністрам аховы здароўя ўсяго паўгода. І амаль увесь гэты час ішлі размовы, што яго вось-вось здымуць. Міністра крытыкавалі за салдафонскія замашкі, а большасць пытанняў у ведамстве вырашала яго намесніца Людміла Пастаялка. У выніку ў красавіку 2002 года Астапенку і праўда адправілі ў адстаўку пасля нарады ў Лукашэнкі, прычым з разгромнай фармулёўкай за сур'ёзныя недагляды ў працы, якія выявіліся ў неналежным выкананні службовых абавязкаў. Гэтым па сутнасці была падведзеная тлустая рыса пад кар'ерай заслужанага медыка. Уладзіслава Астапенкі не стала ў 2018-м, яму было 68 гадоў. Пасля Астапенкі кіраўніком ведомства нечакана стала ягоная пажылая намесніца. Неверагодны кар'ерны ўзлёт Людмілы Пастаялка пачаўся, калі яна ўжо дасягнула пенсійнага ўзросту. Спачатку галоўную доктарку Брэсцкай абласной дзіцячай бальніцы перавялі ў Мінск першым намеснікам кіраўніка Мінздароўя, а ў 2002 годзе жанчына перасела ў крэсла міністра. Падобныя метамарфозы тлумачыліся даволі проста. Новаспечаная міністрка была маці той самай Ірыны Абельскай, то бок прыходзілася Лукашэнку неафіцыйнай цешчай. Таму не дзіўна, што яе папярэдніка за спрэчныя ініцыятывы хутка выгналі з воўчым білетам, а Пастаялка на пасадзе затрымалася на некалькі гадоў. Міністрка працягнула курс на больш эканомную медыцыну, і часам гэта вылівалася ў даволі дзіўныя ініцыятывы. Людміла Пастаялка прапаноўвала скараціць час бальнічных і шпіталізацыі. Таксама чыноўніца ўвяла размеркаванне для студэнтаў-платнікаў і скараціла спіс платных паслуг у медустановах. Аднак за непапулярныя рашэнні Лукашэнка ніколі не крытыкаваў міністрку. Магчыма, у Пастаялка атрымалася б давесці ўсе свае рэформы да канца, але ў сярэдзіне 2000-х яна захварэла на анкалогію і сышла ў адстаўку. Вясной 2007 года чыноўніцы не стала. Людміле Пастаялка было 65 гадоў, і на развітанне з ёй Лукашэнка не прыйшоў. Наступны міністр Васіль Жарко стаў рэкардсменам на пасадзе і ў той жа час самай неадназначнай персонай сярод усіх кіраўнікоў Мінздароўя. Калі яго папярэднікі мелі вялікі досвед у медыцыне і навуковыя званні, то нічым падобным ураджэнец Драгічыншчыны пахваліцца не мог, а шчаслівым білетам для яго стала знаёмства ў Брэсце з Людмілай Пастаялка. Перад гэтым Васіль Жарко толькі з другой спробы змог паступіць у медыцынскі інстытут, а падчас вучобы больш праявіў сябе як камсамольскі актывіст і камандзір будаўнічага атраду. Па размеркаванні выпускніка адправілі ў брэсцкую дзіцячую бальніцу, якой кіравала якраз будучая сваячка Александра Лукашэнкі. У пачатку 90-х з доктара Жарко пераўтварыўся ў чыноўніка абласнога ўпраўлення аховы здароўя. Калі Людміла Пастаялка пайшла на павышэнне, за сабой яна пацягнула і свайго знаёмага. Транзітам праз прафсаюзную працу і Чырвоны крыж ініцыятыўны чыноўнік трапіў ва ўрад, дзе затрымаўся на доўгія гады.
Васіль Жарко запомніўся больш не як міністр медык, а як міністр-менеджер. Пры ім з'явіліся рэспубліканскія навукова-практычныя цэнтры з высокім узроўнем медыцынскай дапамогі, а вузкаспецыяльным дактарам істотна паднялі заробкі. Але збольшага ўсё заставалася як і раней. Перагружаныя паліклінікі, малыя зарплаты шараговых медыкаў, дарагія прэпараты і недаступнасць якасных паслуг у глыбінцы. Тым не менш, многія адзначалі, што пры міністры Жарко сфера стала хаця б больш лагічнай і зразумелай. Ад 10 гадоў на пасадзе міністр паймеў усё. Чыноўнік пасяліўся ў закрытым пасёлку за нацыянальнай бібліятэкай, а ў Драздах яго сям'я абзавялася шыкоўнымі апартаментамі. Разам з гэтым Жарко неаднойчы трапляў у скандалы. Калегі абвінавачвалі яго ў карупцыі пры размеркаванні выпускнікоў медыцынскіх універсітэтаў і замоўчванні рэальных маштабаў эпідэміі свінога грыпу. А ў 2014 годзе Васіль Жарко ўзяўся змагацца з самалячэннем і зрабіў многія папулярныя лекі рэцэптурнымі. Гэта адразу прывяло да ўтварэння вялікіх чэргаў да дактароў, хаця чыноўнік абяцаў з імі канчаткова разабрацца. Аднак у 2016, нягледзячы на неадназначны імідж, Лукашенка павысіў Жарко да віцэ-прэм'ера па сацыяльных пытаннях, але ў выніку палітычная кар'ера экс-міністра скончылася грандыёзным скандалам. Летам 2018 года КДБ выкрыў маштабную карупцыйную схему ў медыцыне. Пад вартай апынуліся больш за 30 службовых асоб, сярод якіх былі галоўныя дактары бальніц, кіраўнікі камерцыйных фірм і нават цэлы намеснік міністра аховы здароўя. Некаторыя СМІ тады пісалі і пра арышт віцэ-прэм'ера Жарко, але гэта аказалася перабольшаннем. Ён апраўдаўся тым, што нічога не ведаў, а калі б ведаў, то прыняў бы меры яшчэ раней. Але гэта не спасло чыноўніка ад адстаўкі і абструкцыі Лукашэнкі. Почему у вас коррупционер на коррупционере сидит и коррупционером погоняет, а тут вы не успели? В Гомеле вы не успели, здесь вы не успели. В текущем году... Садитесь. Пасля сыходу з палітыкі Васіль Жарко ператварыўся ў банкіра. Ён стаў дарадцам старшыні праўлення банка «Белвэб». Нядаўна экс-міністр адзначыў 70-гадовы юбілей. У пачатку 2017 года Лукашенко прызначыў міністрам аховы здароўя Валерыя Малашку. Гэты чыноўнік з Магілёва ўсяго за месяц да таго стаў кіраўніком Мінпрацы, але яму давялося экстрана мяняць ведомства, бо аказалася, што сярод кандыдатаў на галоўнага доктара Беларусі няма лепшага за Малашку. Лукашенко нават давялося выбачацца перад ім. Мне пришлось выбирать или же согласиться с тем, что было. Малашка назначен министром, уже и пусть работает министром труда, или же признав то, что все-таки Малашка нужнее в качестве министра здравоохранения. Поэтому я, прежде всего, вам приношу свои извинения, что так получилось, но общество считает, что Малашка должен быть министром здравоохранения. И я с этим обществом согласен. Валерий Малашка доўгі час працаваў намеснікам губернатара Магілёўскай вобласці і курыраваў сацыяльную сферу. Патомны медык меў рэпутацыю далікатнага і прафесійнага чыноўніка, таму кар'ерны прагрэс быў толькі пытаннем часу. Малашка, як і ўсе яго папярэднікі, змагаўся супраць чэргаў, недахопу кадраў і за павышэнне заробкаў медыкаў. Але менавіта на перыяд працы гэтага міністра прыпала згаданая раней справа дактароў. І адказным за яе ў вачах Лукашэнкі стаў не віцэ-прэм'ер Жарко, а кіраўнік Мінздароўя. Это же у вас под носом. Ну вы куда смотрели? Ведь там задержаны же непосредственно ваши подчиненные. Вы мне так вот честно скажите, между нами говоря, вы способны управлять министерством? У выніку летам 2019 года міністр быў адпраўлены ў адстаўку, але Валерый Малашка змог захавацца як чыноўнік. Спачатку ён вярнуўся ў добра знаёмы Магілёўскі аблвыканкам, а ў 2024 стаў дэпутатам Палаты прадстаўнікоў. Пасля карупцыйнага скандала Малашку ў крэсле міністра замяніў Уладзімір Каранік, якога лічылі пратэжэ Наталі Качанавай. Кажуць, менавіта яна так высока прасунула маладога галоўнага анколага Мінска. Атрымаўшы задачу ад Лукашэнкі навесці парадак у медыцыне, Каранік пачаў з папулізму. Ён паабяцаў знізіць цэны на лекі і канчаткова вырашыць пытанне з чэргамі ў паліклініках.
Былыя калегі згадвалі Караніка як справядлівага кіраўніка і выдатнага прафесіянала, але менавіта падчас яго працы міністрам здарылася пандэмія каранавіруса, якая паставіла на такой рэпутацыі доктара тлусты крыж. Спачатку ён выпраменьваў аптымізмам і дэманстраваў нязвыклую для беларускага чыноўніка адкрытасць. Але калі Лукашенко заняў пазіцыю адмаўлення небяспекі хваробы, то Владимир Каранік проста падпарадкаваўся, па сутнасці знішчыўшы свой станоўчы імідж. Летом 2020 года міністр называў акцыі дактароў зарэжысіраванымі, але калі пратэстоўцы прыйшлі проста пад Мінздароўя, то Каранік банальна ад іх уцёк. Аднак паводзіны міністра былі ацэненыя Лукашэнкам, і ў канцы жніўня ўсё таго ж 2020-га ён прызначыў Караніка губернатарам Гродзенскай вобласці, а затым аднойчы назваў чыноўніка сваім магчымым пераемнікам. Летась, пасля прэзідэнцкіх выбараў, Уладзіміра Караніка вярнулі ва ўрад віцэ-прэм'ерам. Аднак праз 2 месяцы Александр Лукашенко нечакана адправіў чыноўніка падымаць з кален Нацыянальную акадэмію навук, дзе ён і працуе дагэтуль. Пераемнік Караніка Дмітрый Піневіч за 3,5 гады на чале Мінздароўя не змог запомніцца нічым станоўчым. Пры гэтым ведомства не толькі працягнула маніпуляваць лічбамі захварэлых і памерлых ад каранавіруса, але і па сутнасці стварыла паралельную рэальнасць. Ва ўмовах амаль поўнай адсутнасці абмежаванняў і масавай вакцынацыі па афіцыйных звестках у Беларусі хварэла і памірала мізэрная колькасць людзей. А на піку чарговай хвалі восенню 2021 года Піневіч атрымаў на арэхі за ўвядзенне абавязковага масачнага рэжыму. Так уже, если лечите, то лечите как следует. Начиная от этой зоны и заканчивая везде на улицах, Дмитрий Леонидович. Подняли бучу на всю страну. Я думаю, губернаторы нас услышали. А то вот я смотрю, в Бресте уже штрафовать начали и уже силой коленом на грудь заставляют вакцинироваться. Я же вас просил, не допускайте этого. У выніку па звестках Белпола залішняя смяротнасць у Беларусі за гады пандэміі склала звыш 90 000 чалавек. Гэта адзін з найгоршых паказчыкаў у свеце. Аднак Лукашенко неаднаразова называў свой шлях ігнаравання страшнай хваробы унікальным і эфектыўным, а таксама ладзіў спектаклі ў чырвоных зонах бальніц. Што тычыцца палітычнага крызісу, то Дмітрый Піневіч не стаў абараняць дактароў ад рэпрэсій. Па падліках праваабаронцаў сотні медыкаў былі звольненыя за сваю пазіцыю, а як мінімум 35 асудзілі па крымінальных справах. Па выніку многія каштоўныя спецыялісты проста з'ехалі за мяжу. Таксама пры Піневічы здарыліся адразу 2 гучныя карупцыйныя справы артапедаў і фармацэўтаў, а Мінздароўе пачало барацьбу супраць прыватных медцэнтраў. Акрамя таго, урад прыняў пастанову, якой забараніў камерцыйным стаматалогіям лячыць людзей даражэй за дзяржаўныя. Аднак замест падзякі у 2023 годзе Лукашенко фактычна разграміў свайго міністра. Что меня больше всего удивило? То, что до сих пор есть вопиющие проблемы, простите за слово, бардака в больницах, поликлиниках, ФАПах. Стены, потолки разрушаются, двери покосились, элементарные санитарные правила не соблюдаются. Вынікам гэтага бардаку стала з'яўленне ў Беларусі асобнай міжведамаснай групы па праверцы сістэмы аховы здароўя. Яе ўзначаліла Ірына Бельская, якая аб'ездзіла з праверкамі ўсю Беларусь. І па выніках незайздросных справаздач у студзені 2024 года Дмітрый Піневіч быў адпраўлены ў адстаўку. Цяпер экс-міністр працуе паслом у Азербайджане. Чарговым міністрам, якому Лукашенко даручыў ратаваць беларускую медыцыну, стаў Александр Хаджаеў. Адметна, што дзейны кіраўнік Мінздароўя пачынаў сваю кар'еру патолага-анатамам, але ў выніку стаў псіхіятарам.
Праблему недахопу медыкаў міністр Хаджаеў прыдумаў рашыць даволі радыкальным метадам. У медуніверсітэтах фактычна адмянілі платны набор і значна пашырылі бюджэтны. Атрымліваецца, што амаль усе выпускнікі цяпер будуць вымушаны адпрацоўваць размеркаванне. А гэта 2 гады ці нават 5, калі гаворка ідзе пра мэтавае накіраванне. Дэфіцыт кадраў, які найбольш востра адчуваецца ў глыбінцы, спрабуюць выправіць фактычна узаконеным працоўным рабствам. А катастрафічныя дэмаграфічныя праблемы Александр Хаджаеў хоча вырашыць забаронай абортаў у прыватных медцэнтрах, але канчатковае рашэнне пакуль не прынятае. Акрамя таго, сёлета па ініцыятыве Мінздароўя Лукашенко зрабіў бясплатнай другую спробу экстракарпаральнага апладнення. Пакуль сістэма ўсё яшчэ выглядае адносна стабільна. З савецкіх часоў захавалася сетка бальніц і паліклінік, таксама працуюць буйныя рэспубліканскія профільныя цэнтры. Аднак у апошнія гады атрымалася парадаксальная сітуацыя. Асноўнай задачай Мінздароўя стала не развіццё медыцыны, а ўтрыманне і пошук людзей, якія будуць у ёй працаваць. А пакуль міністр гаворыць пра інавацыі і электронныя сістэмы, у многіх буйных гарадах банальна няма вузкапрофільных дактароў, а ўкамплектаванасць на паперы дасягаецца за кошт перапрацовак. Тым не менш, пакуль існуюць міф пра бясплатную медыцыну разам з яго стваральнікам, магутных зрухаў у сферы не будзе, бо многія праблемы захаваліся з савецкіх часоў. І не мае вялікага значэння, хто працуе міністрам, бо рыба, як вядома, гніе з галавы.